Усе памятаюць, як у канцы 2019 года у Вільні адбылося ўрачыстае перапахаванне Кастуся Каліноўскага і яго паплечнікаў-паўстанцаў. Некаторыя шкадавалі тады, што героя не пахавалі ў сучаснай Беларусі. Аднак, калі ўбачылі, што пахаванне прайшло пад сотнямі бел чырвона-белых сцягоў і з вялізнай пашанай, крыху супакоіліся. Важна, што Каліноўскі спачыў сярод беларусаў і далёка не самых кепскіх. Канечне, асоба Каліноўскага стаіць паперадзе іншых паўстанцаў, але не варта забывацца, што разам з ім у гэтай капліцы на могілках Росы ў Вільні пахаваныя яшчэ 19 ягоных паплечнікаў. Для паўстанцаў тады вырабілі 20 аднолькавых трунаў, якія адрозніваліся толькі імёнамі памерлых на таблічках. Нагадаем, Белсад больш за 7 гадзін вёў спецэфір развітання з паўстанцамі з Вільні, які ўжо бясспрэчна стаў гістарычным дакументам. Яго цяпер можна знайсці ў інтэрнэце. Росы – гістарычныя могілкі Вільні, якія існуюць ўжо больш за 200 гадоў. Тут пахаваныя шматлікія беларускія дзеячы. Мы раскажам пра некаторыя пахаванні. Браты Луцкевічы. Іван Луцкевіч быў грамадскім дзеячам, археолагам, нашаніўцам. Антон Луцкевіч быў прэм'ер-міністрам БНР, ініцыятарам абвяшчэння трэцяй устаўной граматы 25 сакавіка 1918 года. Цяпер гэтую дату мы адзначаем як Дзень волі. Антон Луцкевіч трапіў у савецкі канцлагер і там быў закатаваны. Мы дакладна не ведаем, дзе знаходзіцца ягоная сапраўдная магіла. Ягоны брат Іван памёр і быў пахаваны ў польскім Закапане. Пазней сімвалічна сюды была прывезеная зямля з ягонай магілы ў Польшчы. Гэта ж тут знаходзяцца дзве сімвалічныя магілы братоў. Яшчэ адзін кінатаф, а менавіта так называецца пустая сімвалічная магіла, прысвечаны драматургу Францішку Аляхновічу, якога яшчэ пры жыцці называлі бацькам навейшай беларускай драматургіі. Ён – аўтар культавага твору пра савецкі канцлагер у капцюрах ГПУ. Аляхновіч быў застрэлены ў 1944 годзе у сваёй віленскай кватэры, а могілкі, дзе ён быў першапачаткова пахаваны, за савецкім часам увогуле знішчылі. Таму было вырашана зрабіць тут ягоную сімвалічную магілу. Помнік, які раней стаяў на сімвалічнай магіле Францішка Аляхновіча, апошнія гады быў у аварыйным стане. Беларусы Вільні пастанавілі прыбраць яго і паставіць часовы крыж. Распачаты збор сродкаў на абнаўленне помніка ў яго ранейшым выглядзе. Уладзіслаў Сыракомля – беларускі паэт-гуманіст, крытык, публіцыст, краязнаўца, этнограф, які пісаў і па-беларуску, і па-польску. Могілкі Росы – ключавое месца беларускай памяці ў Вільні. Добры дзень, шаноўнае спадарства! Праграма «Мова на нова» ніяк не можа выехаць з Вільні. І сёння ў нас у гасцях прадстаўнік мясцовай беларускай дыяспары і грамадскі дзеяч Кірыл Атаманчык. Прывітанне. Прывітанне, Кірыл. Прывітанне. Кірыл, ты беларускамоўная асоба? У пераважнай большасці, думаю, так. Калі ты ўжываеш беларускую мову? Часта? У якіх выпадках? Па-рознаму. Бывае па-рознаму. Усё залежыць ад канкрэтнай сітуацыі, але намагаюся як мага больш, канешне, беларускай мову ўжываць, таму што ў цэлым я вырас як бы, ну, у рускамоўнай сям'і, ды ў рускамоўным асяродку. Памятаю нават, як у маёй школе падаецца, хіба што я не адзіны, хто вёў дзённік на беларускай мове, і дырэктар заўжды рабіў мне за ўвагу, што у нас рускамоўная установа навучання, таму будь добры, калі ласка, вядзі на рускай мове, але ну, я працягваў весці дзённік на беларускай мове. Чаму для цябе важна было менавіта на беларускай мове весці свой дзённік? Ну, слухайце, у школьным узросце гэта збольшага такі, можна сказаць, мой быў унутраны пратэст, таму што фармавалася мая асоба. Колькі табе гадоў тады было? 16, я думаю, 16-17 гадоў, вось гэта стык, в прынцыпе, і фармавалася мая асоба. Вось, і гэта быў пэўны такі
акт, можна сказати, навіть десь протесту. Коли ти усвідомив важливість того, що треба перейти на білоруську мову, був це некий такий пункт незвороту, чи це поступово відбувалося? Ну, у мене не було як такого, ну, я б сказав, ну, як сказати, пункту адліку, коли ось я усвідомив це з докладністю, але все це поступово формувалося, сходячи з того, коли я знайомився, ну, з політичною ситуацією, з історією Білорусі і так далі. Тому це поступовий процес. І на сьогоднішній момент, навіть коли це неяка там публічна простора, я використовую дві мови. Я використовую русську мову і білоруську мову, в залежності від того, наприклад, на кого скеровані, яка публіка це прочитає, для кого це більш важливо і так далі. Тобто, по сутності, можна сказати, що ось цей криш білінгвізму білоруського, ну, я і по сьогоднішній момент несу. Як я думаю, абсолютна більшість, в принципі, білорусів. Тут у Вільні ти використовуєш і литовську ще мову, так? Три мови. Ну, чотири навіть, я б сказав, мови використовуються. Це білоруська, руська, литовська, ангельська. Ось у твоїм юнацьким зрості, коли ти переходив, як зареагували твої близькі або сябри, які тебе відали перед гетим російськомовним? Була підтримка, чи було здивлення? Яка була реакція? Я ніколи намагався не виносити гета як такі там червоний стяг там для когось, да, що ось там зараз тільки так. Може бути, я там скажу нечто таке крамольне, але для мене мова це у першу чергу це сродок комунікації, а у другу чергу це самоідентифікація. За той час, скільки я був зараз на еміграції, гэта амаль 15 гадоў. Гэтыя дзве рэчы, яны ідуць побач. Я наведаў больш за 30 краінаў свету, і я цудоўна разумею, як людзі ставяцца ў розных краінах свету да сваёй мовы, да іншых моваў, гэтак далей. У першую чаргу трэба, каб цябе зразумелі, дзе у той краіне, у якой ты знаходзішся. Але класна, калі ты сваёй мовай, а можаш, ну, неяк узбагаціць асяродак, нават калі ты ў іншай краіне. Бо жывучы ў Літве, натуральна зараз, ну, зараз асабліва пасля вайны, распачатай вайны ва Ўкраіне, гэта становіцца больш ідэалагічным маркерам, чым маркерам камунікацыі. Сітуацыя крыху змянілася, але ў цэлым збольшага людзям натуральна цікава асаблівасці там тваёй краіны, тваёй культуры, тваёй мовы. Але толькі пасля таго, як ты зможаш дамовіцца з гэтым чалавекам, бо як ты распавядзеш пра асаблівасці там тваёй культуры, тваёй краіны, карыстаючыся выключна тваёй роднай мовы. Ну, трэба разумець, што не ўсе разумеюць там беларускую мову, нават у Беларусі сёння, давайце будзем шчырым. Але ты сам казаў, што спачатку ты пачаў гаварыць па-беларуску ў пратэстным, як бы, пэўным выяўленні, так? Але гэта змянілася, так, крышку тваё стаўленне? Так. Ну, бо гэта становіцца часткай тваёй ідэнтычнасці. Калі ўзмацняецца твая нацыянальная ідэнтычнасць, узмацняюцца, ну, як бы, усе асноўныя там, я не ведаю, тое, што ты як бы закладаеш пад сваёй уласнай ідэнтычнасцю. То бок, хтосьці, напрыклад, любіць беларускую гісторыю, але ён не можа карыстацца, напрыклад, беларускай мове, мовай. Тым не менш, ён, напрыклад, вольна чытае, усведамляе сябе беларусам, усведамляе сябе часткай гэтай гісторыі. Але, ну, так склаліся, магчыма, у чалавека абставіны, што ў яго не было асяродку, там, ці не было патрэбы, жаданні, чаго заўгодна. Матывы могуць быць вельмі розныя. Але, тым не менш, гэта павольны, як бы, такі павольны шлях. Вось, ну, як бы, я магу сказаць, што і ў мене не было радыкальных, як бы, такіх, як я ўже казаў, пунктаў адліку, што вось зараз толькі так. Не. Такого не было. Гэта там такія былі кропкі майго пратэсту, кропкі фармавання маёй нацыянальнай ідэнтычнасці. Калі мы будзем пашыраць беларускую мову, то не варта рабіць ніякіх радыкальных крокаў, так, а трэба уласным прыкладам, захвочваннем вось прывабліваць людзей, схіляць іх да беларускай мовы. Не зусім так. Гэта павінна быць дзяржаўная палітыка. Безумоўна, таму што тое, што мы назіраем сёння ў Беларусі, гэта дзяржаўная палітыка, якая скіравана на тое, каб ўсё ж такі мы былі
не былі, а заставаліся нават, я б сказаў, часткай вось гэтага рускага свету, рускага міра. І таму я лічу, што палітыка дзяржаўная мусіць быць зменена ў гэтым накірунку. Беларуская мусіць быць адзінай дзяржаўнай? Абавязкова, і толькі так. Але гэта не значыць, што ангельская мова, руская мова і гэтак далей павінны там цалкам знікнуць з прасторы, бо гэта рэгіянальныя мовы. Можна іх вывучаць, так? Іх можна вывучаць. Іх трэба, для сваёй карысці. Іх трэба... Трэба вывучаць, таму што калі ты не ведаеш мовы суседніх краінаў, то ты слаба разумееш увогуле гэтыя краіны. І гэта тое, што здараецца, напрыклад, тое, што здарылася зараз з расейцамі. Яны разумеюць свой наратыў, імперскі наратыў, выключна ў межах рускай мовы. Яны не вывучаюць замежныя мовы, не вывучаюць мовы сваіх суседзяў. І яны ад гэтага не разумеюць тое, што адбываецца ў гэтых краінах у цэлым. Кирил, у Вільні ви включилися в громадську діяльність. Так, гэта була така тяга після уділу в «Молодим фронті» нешта робити, нешта створати, бути активним. Так, з університетського часу, ось одразу з 2007 року, коли я приїхав, натурально, ну, був імпет. Плюс тут был осяродок однодумцев. И, конечно, как бы, ну, шкода марнаваць час і нічога не рабіць. Ну, то бок, натуральна, што разам з аднадумцамі мы ўключыліся ў грамадскія розныя ініцыятывы, грамадскую дзейнасць, заснавалі сваю моладзевую студэнцкую арганізацыю, якая зладзіла там, я не ведаю, сотні рознага кшталту ініцыятыў. Вось, і таму натуральна, як бы гэтая дзейнасць просто выйшла на новы ўзровень, якасны ўзровень. У Вільні вы праз сваю дзейнасць сведчылі пра тое, што тут існуюць беларусы, што тут яны жывуць, працуюць, і што тут у гэтым горадзе таксама ёсць вялікая беларуская спадчына. Так. Можаце расказаць пра ініцыятыву аднаўлення помніка на сімвалічнай магіле Францішка Ляхновіча на могілках Росы? Я ведаю, што там помнік прыйшоў у аварыйны стан. Угу. Ён быў пастаўлены ў 90-х гадах, угу. Праўда? Але ён ужо амаль развальваўся, так? Так, так, на жаль, так. І менавіта вы заініцыявалі аднаўленне яго. Гісторыя там такая, сапраўды, у 89-м годзе адбылося перазахаванне, як бы якраз такі Францішка Ляхновіча, сімвалічнае, са старых кальвініцкіх могілак, якія былі зруйнаваны за савецкім часам. У 93-м годзе там як бы з'явіўся вось гэты ўжо, я думаю, агульнавядомы часовы помнік, які ў 2019 годзе ўжо, ну, як бы стаў такім, ну, не то што неахайным, але, ну, фактычна аварыйным. У 20 годзе ён прахіліўся яшчэ больш, і ўсё ж такі было прынята рашэнне, што вось у 21 годзе, у сакавіку, мы яго прыбралі, паставіўшы як бы такі часовы крыж на яго месца. Пазбаўляцца гэтага помніка было шкада, таму што ён прыгожы, выразны, сапраўды файны помнік, які, на жаль, не атрымалася зрабіць як бы такім доўгачасовым, таму што, ну, з розных прычынаў, як бы тут ужо не будзем паглыбляцца. Але, ну, ад літоўскіх скульптараў прыйшла такая як бы прапанова, што давайце, слухайце, класны помнік, давайце мы не будзем нічога новага тут асабліва выдумляць, давайце мы зробім яго рэнавацыю гэтага помніка і захаваем яго. І такім чынам вось майстар Скоўна ўзяўся за яго рэнавацыю. Мы будзем імкнуцца прынамсі паставіць, ну, як бы аднавіць яго да дзядоў. Вось, як гэта атрымаецца па факту, не ведаю, нам трэба сабраць 6500 прыкладна еўра на рэнавацыю на сённяшні момант, на момант вось здымак нашай размовы. Так, колькі вы сабралі? У нас ёсць 1850, то бок гэта, ну, не шмат, але я спадзяюся, што, ну, ўсё ж такі нейкім чынам мы гэтыя сродкі знойдзем. Так, так, так ці інакш, таму калі глядзяць, я думаю, людзі гэтае відэа, любая дапамога на гэты конт, яна як бы будзе вельмі патрэбнай. Мы заклікаем нашых гледачоў далучыцца да збору сродкаў на аднаўленне помніка на сімвалічнай магіле Францішка Ляхновіча. Чаму важна вось беларусам дбаць пра беларускую спадчыну ў Вільні? Чаму нельга ім забываць яшчэ вось пра сваіх папярэднікаў? Па-першае,
Вільня ніколи не була чужим нам городом. Тобок, це місце, де жили і працювали покоління білорусів, у тим ліку адрадженців наших. Ось, місце, де знайшов свій спочин, якби, Кастусь Каліновський. І в 19-му році, та, коли нехто, там, альбо ви, альбо нехто з глядачів тут якраз таки був у 19-му році, він пам'ятає гету таку магічну по енергетиці саправди ось гету подію з перепахаванням повстанців. Мені волі льосу випав шанец якраз таки увести у білоруський якби організаційний комітет з білоруського боку, який рихтував гету подію. Ось тому, ну, гета було нешта неверагоднае, нешта фантастычнае, магічнае, я б нават, ну, не хацелася б там шмат пафасных слоў, але гэта якбы і месцы, якія звязаны тут з Беларусі ў Вільні, яны з'яўляюцца, ну, проста велізарнай часткай нашай нацыянальнай ідэнтычнасці, нашай культуры. І я спадзяюся, што ў будучыні, калі ўсё ж такі Беларусь будзе якбы нашай Беларусю, да, Беларусь будзе беларускай, вось, мы гэта будзем шанаваць не толькі на грамадскіх нейкіх такіх пачатках, але і будзе дзяржаўная палітыка, якая будзе скіравана на абарону, на аднаўленне, на рэнавацыю нашай гісторыка-культурнай спадчыны не толькі ў Беларусі, але і ў суседніх краінах, ды што там казаць, в прынцыпе, ва ўсіх краінах свету, дзе ёсць якбы наша спадчына, гэта і Штаты, і Чылі, згадаем Ігната Дамейку, да? Вось, і розныя іншыя краіны свету. Дзякуй вялікі, Кірыл, а каб Беларусь рабілася ўсё больш беларускай, размаўляйма па-беларуску.